Самых старажытных, прыгожых, цудоўных куткоў Рэспублікі Беларусь. Шаноўныя сябры, пачынаем наше знаёмства з установы, дзе сабрана гісторыя ўсяго Слонімскага края. Слонімскі краязнаўчы музей — адзін са старэйшых музеяў Гродзеншчыны. Яго заснавальнік Іосіф Іосіфавіч Стаброўскі, які сабраў калекцыю унікальных экспанатаў. Усё гэта і шмат іншага вы ўбачыце, наведаўшы музей. А самае прыгожае месца нашага горада — канал Агінскага, пракладзены ў 18 веку выключна жыхарамі Слонімскага павету і названы ў гонар слонімскага магната Міхала Казіміра Агінскага. З 1990 года ў горадзе дзейнічае Беларускі дзяржаўны драматычны тэатр. Раней тут быў народны дом. Захавалася некалькі старых сцен, і новы будынак у сукупнасці са старым стварыў прыгожы будынак тэатра ў цэнтры горада. Абавязкова падыдзіце да помніка канцлеру Вялікага Княства Літоўскага, старасту слонімскаму Льву Сапегу. Гэты помнік быў усталяваны да свята Дзень пісьменства. Адным з аўтараў помніка з'яўляецца наш зямляк, вядомы скульптар Іван Місков. А зараз мы знаходзімся ў гістарычным цэнтры горада, дзе налічваецца 5 культавых храмаў. Сінагога — самы старажытны каменны будынак Слоніма. Касцёл Беззаганнага Зачацця Найсвяцейшай Дзевы Марыі і кляштар бернардзінак. Спаса-Преображенскі сабор, самы вялікі сабор у Навагрудскай епархіі, фарны касцёл святога Андрэя, Свята-Троіцкі сабор, які таксама мае цікавую гісторыю. Захаваліся і такія гістарычныя будынкі, як Слонімская ратуша, помнік архітэктуры барока, пабудаваны ў другой палове 18 стагоддзя ў цэнтры горада. Сёння тут знаходзіцца Слонімская раённая бібліятэка імя Якуба Коласа. Пры ёй працуе музей беларускай кнігі. Слонімская аўстэрыя, пабудавана ў другой палове 18 стагоддзя. Былы заезды дом пры палацы слонімскага старасты, вялікага гетмана літоўскага Міхала Казіміра Агінскага. У некалькіх кіламетрах ад гораду знаходзіцца найпрыгажэйшае месца, наша святыня, цэнтр праваслаўя ў Беларусі, Свята-Успенскі Жыровіцкі манастыр. Менавіта там знаходзіцца цудатворны абраз Жыровіцкай Божай Мацеры. На сучасны перыяд Слонім можна назваць горадам паланезу, бо штогод у Слоніме праводзіцца рэгіянальны фестываль «Паланез», які нікога не пакіне абыякавым. Раскошная дэкарацыя, тэатралізаванае прадстаўленне, на якім сам Міхал Казімір Агінскі у фраку сустракае гасцей. Гістарычныя моманты гарманічна пераклікаюцца з сучаснасцю. Мы, беларусы, беражліва ставімся да сваёй гістарычнай і культурнай спадчыны і ўпэўнена будуем сучаснае і будучае нашай дзяржавы.